Отже, чи можна в словах самопроголошеного розгледіти більш масштабні наміри та дії Росії, спитаю в головреда Євроради Павла Свердлова. Добрий вечір, пане Павле, ви вже на зв'язку, бачу вас. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Отже, нові погрози Лукашенка. Чому він мовчав деякий час і знову заговорив? Кому, власне, спрямував нові погрози? Що це за сигнали, на вашу думку? Я б сказав вам год чи два тому, до початку війни в Україні, що це просто неке тризнення Лукашенки, його жадання просто бачити ворогів повсюль, параноя, помножена на шизофренію. Але сьогодні я думаю, що це просто така ось політика у тих уладів білоруських, у синіх пальців, які цю владу утримують. Вона не може без ворогів. Економіка Білорусі не може працювати нормально без вот гэтага мобілізаційного складника. Поднапряжіться ще крыху. Нам треба працювати більше і лепш, тому що вакол вороги. Нам треба згуртуватися вакол улади, тому що інакше країну порвуть, і так далі, і так далі. Тобто ті меседжі, які огучує Лукашенко, вони, звісно, найперш для внутрішнього споживця, для людей, які внутрі Білорусі, для його противників, для тих, хто вагається, для його прихильників, щоб все ж таки він ніяк змог, урешті-решт, праз 3,5 роки після вибору супокоїтися, пробачити той бунт, який зладив йому народ, і видихнути, да, і почати жити спокійно. Що до регіональної безпеки, то я думаю, що нічого нового військової аналітики від Лукашенки не почули. Ви абсолютно слушно зауважили, що у Росії є Медведєв, який, ну, ось таке відчування, що вип'є, да, і починає бляцать гэтай ядерной зброей российской, тиражовать гэтай спалим на радиационный пепел и так далее. Вось, все это отрызнение, все это мрои. Ну и Лукашенко, вось, и он такие, ему спокойнее, коли он проговорвая, что яны из России могут по неким вдарить, да, там, у отказ, коли кто-нибудь на их, значит, подними руку. Але правда у тым, что, ну, нема у Лукашенко ніяких ворогов, кроме полка Калиновского, який тепер воює в Украине. Польша, Литва, никто ничего не задумывая супраць его. Все жили б у мире в этом регионе, во Усходній Европе, коли б не Лукашенко и коли б не Путин. Да? Ну, але такая вось политика у пропаганды, такие вось у ее инструменты. Коли ты робишь нечто дрэнное, коли ты уявляешь погрозу, кажи, что все навокал уявляют погрозу. Кажи, что это все навокал дрэнное, ну, а ты один, кто можешь оборонить себе и белорусский народ, конечно же, заодно. Добре, а який статус, на вашу думку, відносин Лукашенка і Путіна зараз, враховуючи останні події, там, я не знаю, півроку, можливо, чи щось взагалі змінилося, чи якісь нові відтінки, нюанси в їх співпраці з'явилися? Ну, змінилося те, що Білорусь ще більш стала залежною від Росії, росіяни ще більш спокійно, я маю на увазі російських військових, российские бизнесы, да, и они еще больше спокойно и нахабно отчувают себе на территории Беларуси. Что до их особистых стосунков, то мне сдается, что Путин, и он находится неде там, высоко и далеко, и он сувязи с реальностью ніякой не мая. Лукашенко, и он вось до земли крыху ближей. Хучей за все, те пытания, какие Лукашенко задае Путину, яны такія больш прыземленыя. Ну, а што мы будзем кушаць у наступным годзе, да? А на якія грошы мы будзем жыць? Ну і пакуль што відавочна Пуцін яму на гэтае пытанне нешта такое аптымістычнае адказвае, да? Не хвалюся, плечо падставім, падтрымаем, імпартазамяшчэнне і гэтак далі. Яшчэ яны пачалі ўдвох прыдумляць абсалютна такія вельмі дарагія, вось, і як бы вельмі прыгожыя праекты. Напрыклад, пракласці яшчэ адну чыгунку ад Мінска да Санкт-Петербурга, каб туды-сюды ганяць нейкія грузы. Ці, напрыклад, пабудаваць нейкі новы самалёт беларускі. Ну, усім зразумець, другі рэактар там атамнай электрастанцыі, другі энергаблок. Усім зразумела, што гэта дорага, десяткі мільярды долараў,
гэта нерэальна і гэта доўга, да? Але вось яны пачалі фантазіраваць у гэтым ключы, таму што нечым рэальным, такім рэальным, дробным таго, чтобы дапамагло людзям жыць, ім пахвастацца якраз такі няма чаго, тут усё дрэнна. Добре, а союзна держава з Росією, про це припинили говорити, бо немає сенсу? Чи сенс є, держава створюється, чи тепер вже в цій ізоляції загальній у світі і Росії, і Білорусі немає сенсу якось ще об'єднуватись формально? Що, власне, з союзною державою станом на зараз? Ну, яны ўвесь час кажуць пра гэтую інтэграцыю, асабліва вось калі пачалася поўнамаштабная вайна, і санкцыі з усіх бакоў іх абклалі, да, то яны кажуць, што, канешне, усе прамысловасці мусяць працаваць разам, расійская, беларуская і гэтак далі. Гэта было такім пэўным штуршком для інтэграцыі і для этой саюзнай дзяржавы. Ну і мы, канешне, бачым, што беларуская прамысловасць, яна паціху ўліваецца, напрыклад, у расійскую абаронку. Вось на мінулым тыдні мы рабілі расследаванне пра тое, што два завода ў Оршы, якія лежалі там, ну не в руінах, ну але былі не вельмі паспяховымі, скажам прямо, встрепенулись, зрабілі рэмонты, прапануюць высокую для беларускай правінцыі зарплату, наймаюць па 40-50 вакансіях людзей, ну і ходзяць чуткі, што яны робяць балванкі для снарадаў расійскіх, да, гільзы, капсулі для снарадаў. Ну, вось такая вось інтэграцыя адбываецца. Але ізноў жа, калі браць той узровень для людзей, то роўмінг паміж Расіяй і Беларусю не могуць адмяніць ўжо 13 гадоў. І ну, на іншых узроўнях Лукашэнка, мне здаецца, ён проста баіцца за сябе, за свой ўсё ж такі хоць нейкі, але суверэнітэт, таму ніякай агульнай валюты, там ніякай агульнай банкаўскай сістэмы няма. З іншага боку, Расія ўспрымае Беларусь ўсё ж такі як бізнес свой, да, і ніякага агульнага рынка энерганосьбітаў не дазваляе, да. Мара Лукашэнкі, каб у Віцебску, у Віцебскай вобласці, якая мяжуе з Расіяй, цэны на газ былі такія ж, як у Смаленску. Ну, я, уласна, па той бок мяжы, да? Нет, кажа, там Пуцін і тая башня, якая адказвае за сыравіну, да, за вуглевадароды. Давайце-ка мы в Беларусь будзем прадаваць падарожа. Ну, вось так вось гэта інтэграцыя ні шатка, ні валка і адбываецца. Я думаю, што на фоне тых праблем, якія сёння ёсць у рэгіёне, на фоне тых праблем, якія ёсць у Украіны, вось гэтае вымярэнне таго, што беларускія прадпрыемствы пачынаюць удзельнічаць у расійскіх ланцугах вытворчасці зброі, пастаўкі зброі ў Расію на вайну, вось яно важнае, а ўсё астатняе гэта проста туфта. Ну, нас ще цікавить загроза з боку Росії. В перші дні повномасштабного вторгнення з боку Білорусі у нас була загроза, ми її відчули, було реальне вторгнення. А от зараз на тлі успіхів Росії там в Авдіївці і на інших ділянках, чи не наважиться зараз Лукашенко вступити в цю війну саме білоруською армією? Як вам здається, які ви маєте дані? Ну, я б не называл там поспехами тое, што адбываецца на фронте, поспехами Расіі. І ў першыя дні ўторгнення поспехи Расіі былі нашмат больш заўважныя. Ну, амаль да Кіева яны вот, з Беларусі ў тым ліку, да, дайшлі. І калі Лукашэнка ўжо тады не даў загад сваім войскам таксама далучацца, да, фактычна ён там прапарат марыў праз 3-4 дні па вуліцам Кіева сумеснай беларуска-расійскай групоўкі, то цяпер, калі мяжа замініраваная, калі відавочна Украіна гатовая адбіваць гэты гіпатэтычны напад з поўдня, з Беларусі на з поўначы на поўдзень, вось, то ну я не думаю, што ён на гэта пойдзе, тым больш, што праз тыдзень выбары ў палату прадстаўнікоў, праз год выбары прэзідэнцкія, а беларусы яны не хочуць, безумоўна, не хочуць удзельнічаць у гэтай вайне. Беларусы не хочуць, каб беларускае войска ўдзельнічала ў гэтай вайне і гэтак далей. І зрабіць гэта, далучыць беларускіх вайскоўцаў, адправіць беларускіх хлопцаў ваяваць ва Украіну, гэта значыць проста яшчэ раз плюнуць у вочы людзям у Беларусі. Лукашэнка дастаткова гэта разоў ужо рабіў за апошнія 3,5 гады, каб больш не рызыкаваць. Останнє питання вам, можливо, символічне, бо важко собі представити це у практичній площині. Чи бачить
умови для падіння режиму Лукашенко? Білоруси або ви? Що це, що має відбутися у довгостроковій, у середньостроковій перспективі? Ну, режим зараз доволі крепко тримається, протести загнані під плінтус, кожен день відбувається там 20-30 арештів, суди йдуть, люди в тюрмах сидять. Тому ось, ну, на штиках, да, на амапаўскіх дубінках гэты режим пакуль што ён жыве, ствараюцца там з дапамогай вагнераўцаў, дарэчы, новыя падраздзяленні сілавікоў, там новыя спецназы. Некі накшталт вашага беркута, верныя, адбітыя, якія калі што не спыняцца перад тым, як каб страляць у людзей, да? Вось, таму, канешне, цяжка з вось некім натуральнай зменай рэжыма. Вось, выбары відавочна будуць фальсіфікаваныя, і ну тут надзея на чорных лебедзяў. Нехта мусіць памерці ці ў Мінску, ці ў Маскве, нешта яшчэ магчыма здарыцца надзвычайная. І тады, я думаю, што беларускі народ, які жыве ўсё ж такі з фігай у кішэні, які абсалютна не перагарнуў старонку. І гэтыя 3,5 гады рэпрэсіі, яны паказваюць, што праціўнікі Лукашэнкі нікуды не падзеліся. Іх па-ранейшаму арыштоўваюць і судзяць. Я думаю, што вось тады нейкі шанец у нас ёсць. Що ж, дякую, не дуже оптимістично виходить, не оптимістично, так, да. Не оптимістично, але ви, ну, ви пов'язуєте, так, з результатом і строком до перемоги України у цій війні, власне, і звільнення Білорусі. Ну, конечно, ми всі глядимо на те, що відбувається в Україні на фронті. Ну і на жаль, конечно, все і там не так оптимістично, як хотілося. Безумовно, коли Росія проиграє цю війну, коли Путін вимушений буде признати поразу, це буде вельми великим ударом і по Лукашенку так само. Дякую вам, Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо, був на зв'язку. Дякую, на все до побачення. Добре.